Летась рост пажараў адбыўся ў 17 раёнах вобласці, сёлета ў 18. Колькасць загінуўшых павялічвалася адпаведна на 23 і 33%. У групе рызыкі пенсіянеры і непрацуючыя грамадзяне. На гэтыя катэгорыі прыпадае до 80 несчастных выпадков. Только в текущем периоде 2025 года на территории области погибло 32 человека в пожарах. Особо вызывает тревогу рост количества пожаров и гибель людей в частном секторе. Халатность. Элементарное нарушение правил пожарной безопасности, злоупотребление спиртными напитками, курение в постели, отсутствие автоматических пожарных извещателей. Вот основные причины гибели людей на пожарах. У абласной прокуратуры упэўнены, адна з асноўных праблем, якая перашкаджае папярэджваць пажары больш эфектыўна, недастатковае ўзаемадзеянне паміж суб'ектамі прафілактыкі. У прыватнасці размова ідзе аб рабоце наглядальных камісій, якія павінны праводзіць абследаванне жылых памяшканняў грамадзян, што вядуць асацыяльны лад жыцця. Пракурорскія праверкі выяўляюць факты, калі такія дамаўладанні застаюцца па-за ўвагай камісій.